Лабараторная работа нумар 3. Вывучэнне руху цела па акружнасці. Абсталяванне. Штатыў са стрыжнем, металічны шарык на нітцы, пласцінка з начерчанымі акружнасцямі, секундамер, лінейка. Да стрыжня штатыва прывязана нітка з шарыкам. Даўжыня ніткі 40 см. Пласцінка размешчана так, што цэнтр начерчаных на ёй акружнасцей знаходзіцца пад шарыкам. Бяромся за нітку каля пункта падвешвання і прыводзім шарык у рух па акружнасці радыусам 10 см. Невялікай трэніроўкай дабіваемся таго, каб шарык рухаўся над акружнасцю, начерчанай на пласцінцы. З дапамогай секундамера вызначаем час, за які шарык робіць 10 абаротаў. Паўтараем дослед яшчэ 4 разы. Разлічыце сярэдняе значэнне часу, за які шарык робіць 10 абаротаў. Разлічыце сярэдняе значэнне перыяду вярчэння шарыка. Вызначце сярэдняе значэнне модуля паскарэння. Вызначце сярэднія значэнні модуляў вуглавой і лінейнай скарасцей. Вылічыце значэнні абсалютнай і адноснай хібнасцей прамога вымярэння часу. Запішыце вынік прамога вымярэння часу ў інтэрвальнай форме. Як змяняецца лінейная скорасць шарыка пры яго руху па акружнасці, калі модуль скорасці застаецца пастаянным? Як даказаць суадносіны V роўная омега R? Як залежыць перыяд вярчэння шарыка ад модуля яго лінейнай скорасці?